Прывітанне ўсім. Ужо ў папярэднім выпуску вы ўбачылі, што да нас прыйшла кацейка, і мы вырашылі з мужам яе пакарміць. Мы вырашылі з'ездзіць у зоомагазін, той самы, куды час ад часу заходзім купіць корму нашаму хатняму коціку. Гэта не проста крама, а сапраўдны маленькі заапарк. Там і папугайчыкі, і кролікі, і рыбкі, і нават розныя водарасці для акварыума. Я люблю заходзіць туды проста паглядзець, нібыта вяртаешся ў дзяцінства. Памятаю, каля нашай школы таксама быў такі магазин, і нас нават вадзілі туды на экскурсіі. Паказвалі хамячкоў, крыс і шыншылаў, якія тады былі сапраўднай рэдкасцю. Калі мы вярнуліся на ўчастак, падумалі, калі суседская кошка зноў прыйдзе, трэба яе пакарміць. І сапраўды яна прыйшла. Гэта тая ж, што час ад часу заходзіць на ўчастак. Не, на камеру ты пужаешься? Ай, привіт, привіт, привіт. Кормить тебе? Ой. Ой, як ты мурчыш. Мы былі занятыя сваімі справамі. Артём мяняў шыны, я перабірала яблыкі, але ж усё ж такі знайшлі хвіліну для яе. Я яе крыху паздымала, а яна паводзіла мяне па ўчастку, панюхала кветкі, агледзела ровар. Сапраўдная гаспадыня. Мяне атрымаецца влог кацейкі. Так, я таксама туды пойду. І вось тут я падумала, чаму людзі бачаць у чорным коце нешта містычнае. У Беларусі ён часта асацыюецца з няшчасцем, але ў іншых краінах усё інакш. Асалода жыцця кашачага. У Японіі чорны кот прыносіць поспех у любоў, у Шатландыі багацце, у Англіі добрую долю нявестам. У Германіі і Італіі ўсё залежыць ад таго, з якога бока ён перабег дарогу. А нават у Кітаі ёсць легенды пра катоў-ахоўнікаў хатняга дабрабыту. Дарэчы, недарма і маракі заўсёды бралі котак з сабой у плаванне. Іх лічылі добрым знакам. Яны лавілі пацукоў, прыносілі ўдачу ў дарозе. Асабліва цанілі чорных катоў. Лічылася, што яны адганяюць буры і злых духаў. Кіса, ты мне зрабіла цэлы выпуск. Сур'ёзна. Гэта было запланавана як пра машыну, такое нецікавае. А тут я бачу, што чорная кошачка гэта цікавейш. А пакуль мужы былі ў моры, іх жонкі часта запіралі чорных катоў дома, каб не выпусціць удажу з хаты, пакуль карабель не вернецца. І вось аднойчы адзін такі марацкі кот стаў сапраўдным героем. У 1948 годзе малады марак знайшоў хворага і змарнелага ката. Назвалі яго Сайман. Хлопец тады тайна ўзяў яго на борт карабля «Аметіс», і ўжо праз некалькі тыдняў Сайман стаў сапраўдным сябром каманды. Ён лавіў пацукоў, прыносіў іх маракам у койкі, нібы хваліўся, што ўсё пад кантролем, і часта спаў у капітанскай фуражцы. Маракі лічылі Саймана талісманам карабля. У канцы 1948 года
У карабля з'явіўся новы капітан, і ён таксама адразу палюбіў гэтага дружалюбнага ката. Ну так трапілася, што яго першае заданне было не вельмі бяспечным правесці аметыст па рацэ. Трэба было змяніць іншы патрульны карабель. І ўсё пайшло не па плане. Калі карабль быў прыкладна на паўдарозе, па ім адкрылі агонь батарэя кітайскіх камуністаў. Гэты момант пазней назвалі інцыдэнтам на рацэ Янцзы. Адзін з першых снарадаў трапіў у каюту капітана наскрозь. Капітан загінуў, а кот быў таксама цяжка паранены. Ён быў пакрыты апёкамі і асколкамі шрапнэлі, але ўсё адно выпаўз сам на палубу. Маракі аднеслі яго ў лазарэт, дзе медыкі выцягнулі з яго цела 4 асколкі. Мала хто верыў, што ён перажыве ноч, але ён выжыў і нават вярнуўся на службу. Пачаў працягваць лавіць пацукоў. Наведваў параненых, падтрымліваў мараль. Калі аметыст вярнуўся ў Великабрытанію, пра Саймана напісалі газеты. Ён стаў першай коткай, якая атрымала медаль Марыі Дыкін. Гэта як крыж Вікторыі, толькі для жывёл. Ён атрымаў і іншыя ўзнагароды, і нават афіцыйнае званне кот-выдатнік марской службы. На жаль, калі карабель вярнуўся дадому, Саймана змясцілі ў каранцін. Великабрытанія заўсёды жывёл усіх змяшчае ў каранцін па прыездзе. І вось там ён захварэў і памёр у лістападзе 49-го года. Яго пахавалі з вайсковымі ўшанаваннямі, а на магіле высвечана. Падчас інцыдэнту на рацэ Янцзы ён быў на вышыні. Вось так нават маленькі кот можа стаць сапраўдным героем. А наша суседская кошка пасля таго дня яшчэ не раз прыходзіла да нас. Часам проста паесці, а часам проста пабыць побач. Суседский котик. Ой. На сёння ўсё, дзякуй, што паглядзелі. А я хачу звярнуць увагу, што ў нас з Арцёмам вельмі часта так атрымліваецца, што жывёлы нас знаходзяць. Упершыню я гэта пабачыла ў нашых паездках, калі мы ў якога-небудзь касцёла і адкульсьці падыходзіць нейкая кацейка. Першы раз у нас нават даже корма не было, ніякага ні кашачага, нічога, толькі тушонка, там агуркі, памідоры. І вось неяк Арцём спрабаваў прыстасаваць гэты тушоначны корм да кацейкі. А яшчэ было, калі у нас быў прыпынак на каву ў лесе, падышла сабака да Арцёма. У лесе? Адкуль яна ўзялася, я не ведаю. Вось, але яны там знайшлі адзін аднаго. Але самы дзіўны выпадак у нас быў гэтай вясной з вожыкамі. Так, мы вечарам гулялі і ўбачылі вожыка. Ён спужаўся нас і пабег пад аўтамабіль. Я там пачала чытаць, ці гэта
нормальна ці не, вожика у горадзе ўбачыць. І на наступны дзень мы ўжо ў другом раёне вяртаемся са шпацыра, і пасярод дарогі ляжыць вожык. І ўсе яго нібыта так абходзяць старану, і сабакі абходзяць, і людзі з сабакамі там ходзяць. І Артём неяк так, што трэба яго ўбраць з дарогі. А я думаю, на кое яго чапаць? Так, жывёла, нічога з ім не трапіць, і ўсё. І яшчэ начыталась, што яны розных там паразітаў, хваробы разносяць. Думаю, не трэба. І як неяк так насустрач ідзе хлопец, гадоў 20, у тэлефон глядзіць. І ён яго не заўважыў. І ён наступіў на гэтага ежа, вожыка, і неяк так яго нават падфутболіў, не ведаю, можа ён думаў, што гэта мяч які, ну такое што-то. І мне ўжо так крыўна за гэтага ёжыка, і так крыўна за сабе, што я яго не дапамагла яму. Потым Артём яго перанёс з дарогі на бок, і там усё ўжо добра атрымалася. Ну, вось так атрымліваюцца. Жывёлы знаходзяць, падыходзяць да нас. Ну, мы любім жывёл розных. І заклікаю вас у гэты час, вясна, зіма, такі цяжкі для птушак, для жывёл час. Калі ласка, дапамагайце ім, каб зіма лягчэй для іх перанеслася. Дзякуй, асістэнт. На гэтым усё. Калі вам спадабалася гэтае відэо, ставце лайк, пішыце каментары. Гэта дапаможа беларускай мове на ютубе. І да сустрэчы ў наступным влозе. Возьму плиточку.